Там яны, чуюцца гэтыя песні. А, на пагорках, булі-гулі, песні чуюцца вясне. Фух, прывітанне, сябры. Ой, цяжкая гэта справа вершы вучыць. У мяне вось не атрымліваецца ніяк. Усе гэты пагоркі блытаюцца. Ну, зараз яшчэ паспрабую. Так, уцякай, мароз, дзядуля, Так, чуеш? Красоўкі дастаў, форму выложыў. О, засталося толькі мячык знайсці. Ха! Усім фізкульт прывітанне. Так, Яночка, а ты што тут робіш? Вершык вучу. Кажуць, чым больш вершаў ведаць будзеш, тым лепей памяць. Я хачу ні на што не забывацца, усё-усё памятаць. Усё, усё? Ха! Нельга ўсё памятаць. Нават калі ты 100 вершаў вывучыш. І на што яны, гэтыя вершы? Ха! Лепш бы ты што-небудзь карыснае запамінала. Ну, хаця б... А дзе я мячык свой пакінуў? А? Сам яго шукай, калі такі разумны. Ну, Яна, нікуды твае вершы не збягуць. А мне неабходна мяч знайсці. У мяне ж трэніроўка. А вось калі б ты сваю памяць трэніраваў, як сам трэніруешся, не забыўся б, дзе мяч паклаў. Не буду табе дапамагаць. Табе цяжка ці што? Вось скажаш, дзе мой мячык, я тады паверу, што ў цябе добрая памяць. А так не веру. Не верыш? Ты мне не верыш? Не-а. Ды вунь там твой мячык ля паліцы ляжыць. О, дзякуй, дзякуй. Ой, Што там далей? знайшоў. О, вось зараз я веру, што ў цябе сапраўды добрая памяць. Я сам забыўся, а ты не. Напэўна, у цябе добрая старая памяць. Якая яшчэ старая? Я ад дзядулі Дабрадзея пра старую памяць чуў. Дык той ж дзядуля, а то і я. Не можа ў мяне быць старой памяці. Яна ў мяне маладая, нават зусім юная. А мне здаецца, што старая памяць гэта калі ты памятаеш усё, што адбылося даўно. А маладая памяць гэта калі ты вершык сёння запомніла, а на заўтра забыла. Казаў, сам не памятаеш нічога. Без маёй дапамогі нават во, уласны мяч не знайшоў і дражнішся. Нічога я не дражнюся. О, і ўвогуле, зараз запішу і ўсё запомню. Так, а дзе тут мой нататнік? Вунь ён. Фу, дакладна забыў. Не-не-не, не забыў. Проста не убачыў. Ага, так я табе і паверыла. Ну і не трэба. Запішу зараз, а потым прачытаю. А можна яшчэ зрабіць што-небудзь незвычайнае, каб нагадвала пра тое, дзе ты свае рэчы пакідаеш? Гэта як? Ну, вось памяняй месцамі свае красоўкі. Калі ты збіраешся на вуліцу, убачыш, што яны не на сваіх месцах і ўспомніш, што гэта ты іх памяняў, каб не забыцца, дзе мячык пакінуў. М? А я ўжо забыўся, дзе я яго пакінуў. Ой. Не, Яначка, гэта складана. О, я зараз. Эй, ты куды? Зараз, зараз, у мяне ідэя. А, Во! што гэта? О, гэта, не бачыш, вяроўка. Ага. Яе Нестар пакінуў, каб з намі ў паход ісці. І як вяроўка табе дапаможа? А я проста прывяжу мячык да абутку і дакладна не страчу ні адно, ні другое. О, вось так. Ну, прыдумаў, як ты мяч да красовак прывяжаш? Ён жа круглы. Ой, Што? о, я вузельчык завязаў, а разблытаць не магу. Моцны. Ага. Ха, затое дакладна не забудзешся, чаму ты гэта зрабіў. Ведаеш, а гэта ідэя. Завязаць вузельчык, каб запомніць што-небудзь. Вось, напрыклад, 1, Гэта каб я пра мячык не забыўся. Другі, каб красоўкі ўзяў. І я хачу, і я хачу. Адзін вузельчык. Гэта я вывучыла верш пра зіму, другі пра вясну. Так. Ой, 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 ай, ой, ай, ой, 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 а, а, ай, ой, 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 як нам адсюль выпутацца? Не ведаю, да памажы. Ой, ратуйце! Прывітанне ўсім! Каму тут патрэбна дапамога? Феечка! А як вы трапілі ў такую пастку? Ой, ну заблыталіся мы. Завязаліся. Хвіліначку, зараз я вас вызвалю. Ой, ой. Вось, дык як жа вы трапілі ў такую пастку? Фух, а гэта Топа вырашыў вузельчыкі завязваць, каб нічога не забыць. А я пачала свае завязваць і дзякуй, феечка. А хто ж вам падказаў вузельчыкі завязваць? Гэта такі старажытны спосаб запамінання. Старажытны? Ха, няпраўда. Я толькі што яго прыдумаў. Так. Яго, Топачка, даўно прыдумалі. З дапамогай вузельчыкаў падлічвалі, колькі адзін чалавек другому грошай пазычыў. Напрыклад, адзін вузельчык гэта 10 рублёў, а два 20. Так. А яшчэ некаторыя народы з дапамогай вузельчыкаў размаўляюць. А гэта як? Пэўным чынам завязаны вузельчык мае сваё значэнне. Вось як! Значыць, у мяне таксама старая памяць добрая, калі я пра такое ведаю. Старая памяць? Нешта ты не так зразумеў, Топачка. Ты, мабыць, пачуў выраз па старой памяці. Ад дзядулі Дабрадзея пачуў. Ты проста недакладна яго зразумеў. Так кажуць пра нейкую звычку, якой даўно ўжо няма. Яна, а па старой памяці можна шукаць на палічцы печыва, а потым зразумець, што ты яго учора з'еў. Дакладна. А вось у нас ёсць добрая звычка, якая ніколі не зменіцца. Гэта якая ж? Глядзець мультфільм. Давайце зараз паглядзім. Давайце. Ну а зараз Чысціць зубкі. Мыць тварыкі і лапкі і ў ложачкі. Правільна, сябры мае, добрай ночы і чароўных сноў. Доўгі дзень, цёплы дзень адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі сплюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваны пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха, ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.